Глядзіце, што зараз заявіў Муравейка учора у эфіры ОНТ. Ну гэта ж увогуле прапагандысцкія жахлівыя заявы. Я хачу спытацца у гэтага генерала, якім правам ён вырашае лёс, жыццё маіх дзяцей, маёй матулі, маіх блізкіх, родных, мой лёс, майго жыцця. Хто табе даў права трэсці гэтай ядзернай дубінкай і расказваць, калі што, мы дадзім адказ. Нам што, хтосьці пагражае? Хтосьці плануе ступіць на тэрыторыю Беларусі, а можа ядерны удар плануе нанесці. Яны же пойдуць да таго, што яны на гэтым парадзе 3 ліпеня пакажуць гэту ядерную зброю. Ці му ляжыце, што яны будуць далей гэта зміцер паказваць. І ён гандлюе гэтым, сидзіць надменны генерал з усмешкай, расказвае, калі што, мы навучыліся выкарыстоўваць ядерную зброю, будьце упэўнены, мы зможам яе прымяніць. Якім правам? Хто ты такі, Муравейка, што ты вырашаеш лёс нас, беларусаў, нашага жыцця? І беларусы, просто не ідзіце на гэты парад. Хочацца паглядзець на ядерную зброю, якая можа забіць нас усіх у адзін момант, таму што такія ідыёты, як Лукашенко і яго генералы сидзяць.